Чаму Рада БНР знаходзіцца ў міграцыі і чаму менавіта Канадзе? Рада БНР была змушаная пакінуць Беларусь дзеля савецкай навалы. Спачатку апынулася ў Коўне, Літве, а паслей у Празе, дзе працавала да 43 году. Наступным прэзідэнтам быў Мікола Абрамчык, які меў сваю кантору ў Парыжы. Яго замясціў Жыў Крышкевіч, таксама ў Канадзе, доктар Сажыч у З'ядзёных Штатах, і цяперака я маю кантору ў Канадзе. Неважна, у якой краіне знаходзіцца кантора. Рада БНР гэта ёсць агульна беларускі урад у выгнанні. Гэта ёсць урад, які быў змушаны пакінуць Беларусь у 18 годзе і які да гэтага часу у выгнанні змагаўся да 91 году і бароніць цяпер незалежнасць Беларусі.